Афіны – калыска, дзе і дасюль вятры Эгейскага мора люляюць аскепкі вялікай цывілізацыі, дзе панавалі культура, мастацтва, паэзія, музыка, дзе на руінах помніках танчаць адвечныя музы, танец кахання і веры ў розум і сілу красы, з якіх вышыняў глядзіць на Афіны Зеўс, з якіх глыбіняў дзівіцца на сённяшні дзень Пасейдон, у якім палацы сумуе ад свае красы у люстэрка гледзячы Афрадыта, і каго з вялікіх спакушае Таіс. Афіны былі для нас толькі ў падручніках антычных часоў, а цяпер перад маімі вачыма і назаўсёды ў маім сэрцы.